Вітаю усіх на всіх знову 3 платформах: це Telegram, TikTok і YouTube. Власне, вітаю одразу Дар'ю Кірі, Наталію Поліщук, пана Ікса у чаті у Ютубі. Так, ну, дайте з звуком все повинно бути добре на всіх знову ж платформах, тому що я нічого майже що не зміняв. І так, щось тут про буферизацію щось мені пише на Ютубі. Ну, і ладно. Вітаю так само Варшавське ТЦК. З чого почнемо? Почнемо з чудової справи, яка ось тут, ви бачите, назирається. Гэта банка. Банка для беларускага добровольчого корпусу. Мы разом з Тимуром Філоненко сумеснымі сіламі, наколькі каму выстачае гэтых самых сілаў, збіраем на зарядныя станцыі для беларускага добровольчага корпусу. Іх будзе 3, одна вялікая на 2400 ватт, ці що там, якая там адзінка вымярэння, ампер гадзінаў. Я не ведаю, я не электрик. Ось, і две невялічкія по 600. Гэтых же самых адзінак. До рэчы, што я вам могу сказаць? Я вам могу сказать, что две маленечкие, такие, ну не зовсім маленечкие станции, ось яны. Одна тут поруч, другая. Яны ўжо, бачите, ось так это выглядае усередине. ZTX Power, гэта вырабнік. Поўная назва проекту ZTX Power для ЗСУ. Ось такая маленечкая станция, их две. Тут яшчэ всередине такі кармашек невялічкі. І тут знаходится ось такий інвертор. Бачите, всякие проводы. Ось такий інвертор. Бачите. Это каб 12 вольт перарабляць на 220, калі гэта спатрэбіцца. Звычайна гэтая станцыя, яна больш там для зарядкі всяких гаджетаў праз USB там Quick Charge всякие 3.0, 2.0 і гэтак далей. Звычайна, мне здаецца, тут 3.0. Бачите, классно светится зелененьким. А тут, калі націснуць, там покажа, колькі там заряд у станцыі. І тут таксама ёсць гэтыя USB-шки там всякие. Ну, короче, такая классная, не кустарная штука, тут вогуле сенсорная. Тут не кнопочка, тут сенсор. Классные, до речі, штуки такие, мне подобаються. Ось тут все, короче, классно. Ось на такие штуки мы збираем. Забрали уже 12 там, чимось тысяч. Ось, мета наша 50. Хотя отдать прийдется 56, там, а мальчик 57. Ось, тому долучайтеся, калі што, посыланне на гэта і ўсё. Калі там не атрымліваецца QR-код сканаваць, але ў мяне атрымалася, я праверяў, як все працуе. Ось, у описании под видео на YouTube есть спасылка на гэты самый, на гэты збор, на гэтую банку. Таксама я яе дадам і потым у каментары дадам. Калі там будзе трэба, дадам і ў каментары таксама. Каб усе, хто хацеў, маглі далучыцца да гэтага збору. До речі, збор не просто збор, а збор розыгрыш, на якім будуць разыгрывацца ось такія лампочки, ночнички. Ось 6 штук будзе таких, ці 7, здаецца, ці 6. Я не памятаю, сколько я сказал Тимуру, трэба паглядзець. 6 і 7, і на выбор аднаго з пераможцаў ось сама такая ось бел-чырвона-белая. Одна можа быць, а можа і не быць. Калі ўсе захочуць блакітна-жоўтыя, будуць всім блакітна-жоўтыя. Але калі хто-небудзь адзін захоча, адзін толькі, не два, захоча бел-чырвона-белую, без пытань. Ось гэта бел-чырвона-белая лампа. Будзе ваша, калі вы станеце пераможцай розыгрышу ось з гэтай банкі. Для того, каб стаць пераможцам, трэба данаціць.
Нічога складанага ўвогуле няма. Таму просто закидываете, дапамагаеце беларускаму добровольчаму корпусу сабраць на станцыі зарядныя, і все. І такія лампачкі, начнічкі могуць стаць вашымі. Так, гэта, скажем так, з абавязковай праграмай мы скончылі. Так, давайте почитаем хутенько ваши вітанечки. Вітаю, буду мало коментувати, бо самі знаєте, що я ліплю. Это эпично варшавский ТЦК. Нормально робота, почали копати картоплю. Ну, картоплю копати, ну так, уже час, в принципі, щось там копати. Вітаю так само пані Любов у чатику на ютубе. Слава Україні, героям слава, конечно. Офігенний колір і модний. А чого всі біло-червоно-біло не зробити? Ну, тому що, ну, не всім же ж таки основна маса людей, які будуть приймати уділ у розіграші, а я б сказав, не основна, а більша маса. Гэта все ж таки будуть українці, а не всім українцям же ж потрібні білоруські стяги, там, ті лампи кольору білоруських стягів. Тому, власне, украінскія сцягі разыгрываюцца, але калі ў кого-нибудь будзе жаданне бел-чырвона-белы атрымаць, будзе бел-чырвона-белы. Я сабе потым яшчэ зраблю. Так. Так, все, в принципе, все з усімі павіталіся, таму можна, уласна, працягваць. Што да навінаў? Навінаў, насамрэч, не дуже шмат такіх, каб ўжо вельмі там на іх засяроджвацца, таму больш так стрым будзе больш абмеркавальны, чым так, нейкі там, скажем так, інтэрактыўны, чым навіназмястоўны, назовем яго так. Ну, па-першае, гэта, як можна было пабачыць з вокладкі, в прынцыпе, да гэтага эфіру, самая галоўная навіна, гэта тое, ну, яна не адна, іх досыць шмат, тое, што багата расійскіх нафтабазаў, заводаў, сховішчаў з палівам і з нафтай, і нават з газам, там, правда, невядома, які там скраплены газ, ці там нейкай іншай форме ён там зберагаецца. Але ўсё гэта гарыць і палае. Прычым гарыць і палае досыць так актыўна. Ось. І пытанне, адкуль жа ж пра гэта ўсё становіцца вядома? Да проста таму, што тыя пажарныя, якія прыязджаюць на, уласна, па выкліках, што там дзесьці шосьці гарыць, уласна, нічога зрабіць з гэтым не могуць. Прынамсі тымі сіламі, якія ёсць там у іх беспасярэдне на месцы, дзе яны знаходзяцца. Таму гэта ўсё гарыць, і ўсё, што ім застаецца, гэта толькі даставаць тэлефоны, здымаць гэта ўсё і расказваць сваім, уласна, гледачам, тым, хто потым гэтае відэа будзе глядзець, пра тое, як яно гарыць, дзе там што выходзіць, заходзіць і падпальвае, і хто і ў якой колькасці там згарае, в прынцыпе. Таму што, ну, вы разумееце, што гарючыя матэрыялы, а ўласна там нават нафта, ці там той же бензін, ці той же скраплены газ, калі яны гаряць досыць у вялікім аб'ёме, на вялікай плошчы, лакалізаваць, нават лакалізаваць, гэта, ну, амаль што немагчыма. Таму што гэта просто, ну, калі там гарыць, напрыклад, сметніца якая-небудзь, ты на яе просто можаш накінуць, ёсць такая спецыяльная ануча, якая не пропускае паветра. І папросту, калі ў вагню не мае паветра, без паветра вагонь, ну, зразумела, не гарыць, таму што кісларод ёсць адна з складавых таго, каб, ну, адбывалася сама вось гэта гарэнне. Ну, і папросту перакрываецца доступ кіслароду да, уласна, вагню, і ён тухне. Але зрабіць гэта над цыстэрнай, якая там 150 там 50 метраў у шырыню, ну, яшчэ не придумалі такіх спосабаў. Закидываць гэта ўсё пенай, там патрэбна, ну, такая досыць вялікая колькасць гэтых же самых пенных машын, каб гэта ўсё папросту нават не тое, што патушыць,
а просто каб не даць гэтаму разысцісь далей, каб яно просто ўсё там не пачало загарацца, каб не перакінулася на суседнія цыстэрны і гэтак далей. Ось, таму яно ўсё гарыць вельмі доўга, гарыць вельмі прыгожа. Ось, можете просто загугліць палаючыя нафтабазы ў Расіі і побачыце і відэо, палаючыя базы ў Расіі відэа, і досыць багата знойдзеце такіх яскравых прыкладаў, як гэта ўсё прыгожа гарыць. Ось, а потым яшчэ можна і мемчык гэта дадаць там, дзе гэта відаць. Ну, мне падабаецца, як оно там гарыць, все бегаюць, суецяцца. Ну, ось, таму не бачу нічога непрыемнага для ўласна Украіны ў тым, што там у Расіі штосьці гарыць, штосьці выбухае. І, в прынцыпе, гэта толькі добра. Пры гэтым там Спалучаныя Штаты могуць забараняць ці не забараняць біць уласна амерыканскай зброі па гэтых нафтапераробчых заводах. Але гэта ніякага сэнсу не мае, таму што Украіна можа вырабляць уласныя дроны і ўжо ўласныя нават ракеты, якія могуць ўсё гэта рабіць самастойна, прычым на досыць такой нармальнай дыстанцыі. Бо як мы калі пабачыце гэта, дзе там што выбухае, да 1500 кіламетраў ад мяжы з Украіны гэтыя самыя заводы выбухаюць і палаюць. Ну і, дарэчы, прэзентавалі і ракету, там паляныца, здаецца, яна называецца. Прэзентавалі яе, паказалі, як яна там, хутчэй за ўсё, гэта былі такія іспыты, але ну, такая прикольная. Галоўнае, што досыць яна проста збіраецца, там няма нічога такога звышскладанага ў гэтай ракеце. Ляціць і патрапляе у цэль, уласна. Все, што ў прынцыпе і патрэбна ад ракеты, каб яна ляцела і патрапляла ў цэль. Ось, таму такія ось паганыя навіны. І паганыя, уласна, для расейцаў, для украінцаў гэта ўвогуле ўсё добра, таму што чым менш гэтых заводаў стае, уласна, поруч з мяжой, скажем так, нават калі ўзяць гэту зону ў 1500 кіламетраў, ось, тым складаней гэта ўсё робіць лагістыку, каб прывозіць гэта ўсё з больш далёкіх рэгіёнаў, таму што тут гэта не можа ўсё вырабляцца і пастачацца. Значыць, гэта будзе прывозіцца з ніадкуль, а гэта ўсё дадатковая лагістыка, дадатковае навантажанне на гэтую самую лагістычную сістэму, якая так там працуе не вельмі добра. І таму ўсё толькі у плюс. Што датычыцца курскай аперацыі, так званай, там таксама ніякіх такіх звыш навінаў адтуль не прыходзіла. Населеныя пункты паціху захопліваюцца новыя, тэрыторыя там пашыраецца, дзесьці там нават нейкі кацёл спрабавалі зрабіць і, здаецца, зрабілі нават паспяхова. І на гэтым фоне адбыўся першы абмен, здаецца, калі гэта ён быў, пра які запатрабавала сама Расія, 115 на 115 чалавек. В прынцыпе, нават я не памятаю, каб былі нейкія навіны, уласна, паганыя з фронту. Вядома, што ёсць дзелянкі фронту, дзе вораг цісне, дзе вораг штосьці адгрызае. Але гэта ўжо такая звыклая, скажем так, для Украіны сітуацыя. Ніякіх там правалаў, прарываў і гэтак далей, нічога такога не адбывалася. Так, давайте пачытаем, што вы там напісалі. Так, это так. Я знаю, нас бомбили, я так розумію, у вівторок 6 годин тушили пожежу, в дві доби вікна сказали не відкривати. Ну так, бо, звичайно, там коли щось таке хімічне горить, звичайно, пожарне роблять там такі ось, ну, обвіщають, що не варто там тримати вікна відкритими, тому що, скажімо так, все ж таки квартира ці приватний будинок, це все ж таки таке
куды можа задуць гэтыя самыя хімічныя рэчавіны, вынікі гарэння. Ось, і яно там можа дзесьці асідаць, таму в такіх выпадках і кажуць пра тое, што не варта адкрываць вокны і гэтак далей. Таму нічога дзіўнага. Так, я насправді середньо так люблю більше експериментувати, але коли роблю щось з української кухні, то трохи краще себе тут почуваюсь. Так, ну тут почали вже всякі там голубці обмірковувати. Давайте перейдем далей. Далей з тему було те, що прем'єр-міністр Індії таки приїхав до Києва. Ось, і чому гэты прыезд важны саме для України? Давайте про гэта паразмаўляем. Уласна, чаму саме Індыя? Таму што, па-першае, Індыя з'яўляецца зараз галоўным, скажем так, праціўнікам Китая на ось гэтым усходзе ці поўдні, там, хто як гэта называе, на азійскім рэгіёне. Таму што за санкцыяў некаторыя кампаніі не могуць не гандляваць з Кітаем, не адкрываць там свае ўласныя бізнесы, ці гэта проста досыць рызыковая справа гэта ўсё рабіць. Таму яны шукаюць, зразумела, іншыя рынкі, і Індыя чудовы рэгіён, дзе багата людзей пражывае, ось, і дзе не менш дарагая, я б сказал, не менш танная, больш танная працоўная сіла. І ў гэтым плане Індія з'яўляецца канкурентам Китая. Акрамя гэтага, ўсё ж такі і в фінансавым плане Індыя таксама там адыгрывае сваю складавую ролю. І за рахунак гандлю з іншымі краінамі Індія таксама ўплывае яшчэ на большую колькасць краінаў, у большасці гэта краіны Афрыкі і бліжняга ўсходу, калі можна яго так назваць. Ось, таму гэта досыць такі істотны партнёр для Украіны. Ось, і заручыцца падтрымкай сама гэтага партнёра будзе вельмі карысна. Ось, у будучым. Хаця б проста потому, каб гэты партнёр не пачаў дапамагаць тваім варагам, як, напрыклад, Расіі. Але пры гэтым Індыя выкарыстоўвае і Расію, таму што там, наколькі я знаю, там закупаюць іх і нафту, і газ па там нейкіх ввогуле смехатворных цэнах. Пры гэтым яшчэ там такая штука, што за санкцый не хочуць разлічвацца ў далярах, напрыклад. Раз у іх была укладзены дагавор быў сама ў рупіях. Але зноўку ж спасылаючыся на тое, што як бы расійскія банкі не працуюць з гэтымі самымі рупіямі, Індыя прапаноўвала Расіі укладаць гэтыя самыя рупіі ў эканоміку Індыі. Таму Індыя там проста шах і мат, калі можна так сказаць, зрабіла Расіі, таму што она не толькі закупае у яе прыродныя капаліны за уласныя грошы, але і гэтыя ўласныя грошы потым захоўвае ў сваёй эканоміцы, то бишь яны папросту нікуды не выходзяць з краіны, а застаюцца там і працуюць на гэтую самую краіну. Таму Індыя таксама можа карыстацца, як і казаць, што там яна падтрымлівае дзесьці Украіну і засуджае дзеі Расіі, але пры гэтым закупаць карысныя капаліны, якія так неабходныя Індыі сама ў Расіі, таму што гэта танна і гэта зручна. Ось, в прынцыпе, падчас гэтага візіту там ніякіх такіх дамоваў падпісана не было. Ну, звычайна, што, калі ўжо візіт, то щось трэба падпісаць, але все гэтыя паперкі там пра нейкае супрацоўніцтва, там пра всялякія такія рэчы агульныя, скажем так, якія ўласна ні на што не ўплываюць, яны і так падсвядома зразумелы. Ось, але сам па сабе вось гэты візіт, ён такі званочак, тое, што
Індыя все ж таки застаецца граўцом на міжнароднай эканамічнай у першую чаргу арэне і так заслужыць самадаверу і ўплыў Індыі на твой рахунак будзе вельмі карысны і важны. Былы в Індіі, не, я не быў у Індіі. Я ввогуле на ўсход не ездзіў нікуды. Я быў ввогуле-то у якіх? Я быў у Беларусі, я быў у Расіі, я быў в Украіне, я быў у Польшы і быў у Латвіі. Так, Рыга, гэта ж Латвія. Так, все. І больш я нідзе не быў. Я не гэта. Не лягушка вандроўніца. Але жыццё яшчэ наперадзе. Так, вітаю Адзімаса у чаце на Ютубе. Індыя выкарыстоўвае ўсіх. Ну, як бы так, таму што, ну, як бы, будучы кіраўніком будь-якой дзяржавы, калі ў цябе ёсць магчымасць штосьці закупаць танней, чым гэта прапаноўваюць іншыя, ну, вядома, што ты гэтым скарыстаешся, калі гэта, ну, нічым табе не загрожа. Ну, гэта тое ж самае, што, як бы, адбываецца зараз, што, дарэчы, ставілі нейкія деякія зрадаёбы ў мінус, то што калі ты заходзіш, напрыклад, у Ашан, і там такі вялікі стеллаж з малаком. Я знаю, потому что я покупаю звычайно молоко. Я в таких паўлітровых пакетиках, потому что, ну, каб адразу адкрыў і пол-літра гэта адразу ўжыў, каб яно не псавалася. Мы покупаем маленькія. І ты падыходзіш і бачыш там, дзе цэннікі звычайна найменшыя, там тавару амаль што няма, а час ад часу ввогуле няма. Ты падходзіш, там просто ідзеш, малако там такое, там здесь стаіць цэннік ввогуле самае таннае, і там ввогуле нічога няма. Потым ідзеш, глядзець там другое па цэне, і там, ну, щось яшчэ засталося. Ось, і, ну, і гэта звычайна, што ты абіраеш тое, што табе, ну, як бы, за што ты не гатовы пераплачваць, там, за якасць малака. Ось, там, ты там не хочаш плаціць там за упаковку, таму што, ну, табе не істотна гэта, там, цену будзе у пакеце у поліэтыленавым, цену будзе там у тэтрапаку. Калі аднолькавы аб'ём, ну, зразумела, што, ну, той, каму гэта не важна, як я, напрыклад, той возьме тое, што больш таннае і там неважна, якое, ну, у якім пакунку яно будзе. Ось, таму на ўзроўні краін гэта працуе гэтак жа сама. Калі ты ведаеш, дзе ты можаш набыць нафту, там, ну, умоўна кажучы, па $5, навошта ты будзеш дамаўляцца з кімсьці, хто прадае яе па $10. Ну, як бы лагічна, але з іншага боку ёсць санкцыі, але з іншага боку ёсць і краіны, якія прымаюць гэтыя санкцыі, і якія не прымаюць гэтыя санкцыі. Напрыклад, там да санкцый еўразвязу, зразумела, што калі ты краіна еўразвязу, ты не маеш права не выконваць санкцыі, якія прыняты на ўзроўні еўразвязу. А калі ты, ну, краіна такая, як Індыя, якая там ні да якіх гэтых, як гэта назваць, саюзу, скажем так, не адносіцца, зразумела, ты, як бы, абіраеш тое, што, уласна, для тваёй краіны зручна. Так, я це прекрасно розумію, ми повинні використовувати такого можна. Так, ну, Україна так само може використовувати там ту ж Індію у тим, що їй необхідно, там, наприклад, нейке виробництво відкрити у Індії, коли це буде зручно. Ну, тому що там попросту, ну, танне виробництво і там працовна сила досить недорого коштує. Тому, якби, так і працює, в принципі, все. Бо як то ж сам, навошта платити там київлянам, умовно кажучи, там по 50 тисяч гривень, коли там можна поїхати там у яку-небудь там Кіровоградську область і за ту ж саму працю там платити вже там по 30 тисяч гривень, наприклад. І у одним, і у другім регіоні гэта будзе лічыцца добрым заробкам. А сам виробник будзе экономіць 20 тысяч заробку кожнага чалавека. Гэта так же само працуе і ў міжнароднай, скажем так, фінансавай сістэме, бо
калі у цябе ёсць магчымасць адкрыць вытворчасць, скажем так, там, напрыклад, у Германії і адкрыць вытворчасць у Індыі, дзе ў Германії там ёсць мінімальная нейкая стаўка, якую ты маеш плаціць працаўніку, плюс там сацыяльныя гарантыі там і гэтак далей. А можна ў Індыі, дзе ты ўвогуле ніякіх сацыяльных гарантыяў не будзе, можна на гэта хер забіць. І за $2 там у тебе будзе працаваць там уся сям'я якая-небудзь там з 9 чалавек і будзе працаваць там 24/7 і жыць там на гэтым заводзе, які ты там адкрыеш. Ну, таксама гэта ж все прыкладна так жа ж і працуе. Так, вітаю таксама Ганну у нас у тыктоку, бачу, што з'явілася і ўжо лайк нават праціснула. Што яшчэ адбылося класнага на гэтай нядзеле? На гэтым тыдні, выбачце. Штосьці сталася не тое. Ось. Два святы досыць класныя былі ва ўкраіне. Па-першае, гэта Дзень нацыянальнага прапару. Калі не памыляюся, ён так і называецца. Дзень нацыянальнага прапару Украіны. Ось, уласна, ось, за спиной, але, ну, гэта баявы, скажем так, сцяг Украіны чырвона-чорны, але іншых у мяне няма. Таму я павесіў такі сцяг, ось, але мне ён таксама падабаецца не менш, чым жоўта-блакітны. Ось, і, здаецца, учора ці пазаўчора, 23 числа, гэта быў Дзень незалежнасці Украіны, з чым я всіх украінцаў і вітаю. Дзень прагалошання незалежнасці Украіны. А сёння не менш такая знакамітая дата, але для беларусаў, 24, поправляюсь, мне 24, учора быў Дзень незалежнасці Украіны, дзень прагалошання незалежнасці Украіны. А сёння, 25, беларусы і тут адсталі ад украінцаў на дзень на цэлы. Сёння у Беларусі ў 91 годзе была прагалошана незалежнасць Рэспублікі Беларусь. З чым я ўсіх беларусаў і вітаю. А вы можете павітаць беларусаў, якія знаходзяцца у, дарэчы, беларускім добравольчым корпусе, добраахвотніцкім корпусе, заданаціўшы ось на гэтую самую баначку, таму што ось гэтая самая баначка, яна сама для зарядных станцый для беларускага добравольчага корпусу. Для адной вялікай на 2400 там ват ці чагосьці, я не ведаю. Ось, і две маленькія по 600. Дарэчы, я ўжо на пачатку паказваў, але две маленькія мне ўжо прыйшлі. Ось такія. Ось так яны выглядаюць. Ось так. Тут, гэта спецыяльна такія, дарэчы, як мяне запэўнілі, ён такі воданепранікны чахольчик. Тут такія ось таксама воданепранікныя гэтыя резиночки. Ось тут, зараз я вот так вот тут открываешь, там всякие USB-шечки, тут такая сенсорная штучка включается, Quick Charge 3.0, все такое. Короче, просто космос. Космос, и ось на две таких маленьких и на одну великую мы разом с Тимуром Филоненко на его канале и на моем канале збираем ось на гэтую банку, закидайте, гэта яшчэ і розыгрыш, і вы можете выиграть ось такие лампочки, ночнички, ось 6 и 7 штук, я уже не памятаю. Ось, и по жаданию одна з іх может быть не жоўта-блакітная, а бел-чырвона-белая. Ось, тому закидайте сюды, выйгравайце ось гэта, і ось гэтыя хлопцы з гэтага вось беларускага добравольчага корпусу будуць вам за гэта вельмі ўдзячныя. Як, уласна, і асабіста я буду вам таксама за гэта вельмі ўдзячным. Так, давайте почитаем, что вы там понаписывали. А якщо пише, що виготовлено в Німеччині, то більше викликає довіру, чим Made in China. До речі, був випадок пану Петрову
з Ісландії передали там на розыгрыш, ці так, подаровали эту бейсболку з Белого дому. І що ви думаєте, він поглядів на эту там набірку, яка була пришита з внутрішнього боку, і там було Made in China. Ось, тобі ж бейсболка там ті Трампа, ті Байдена передвиборча, і одна була Made in China. Як кажуть, Made in China, Make America Great Again, так сказати. Ось, тому смішний такий був досить момент. 23-го день прапору, 24-го день незалежності. Читала, що Лукашенко єдиний, хто з депутатів проголосував проти незалежності Білорусі. Ні, не один. Там ще були. Там були ще хто. Не проголосував супроть, а, здається, просто не голосував. Там не було таких, хто... Не було тих, хто там настільки був переконаний у своїй неумиручості, тому там просто не голосували, а не з тих, хто не голосували супроть. Хоча, мабуть, я і помиляюсь. Я десь бачив скрин цієї виписки, хто там як голосував, але не беруся докладно сказати. Ось, в принципі, за півгодинки з усіма новинами ми розібралися. Коли я не помиляюсь, здається, все сказав. Так, ось щось Грік Єт, коли я правильно прочитал. Здравствуйте, я из своей страны не могу вам задонатить. Если я куплю подписку на Патреоне, сколько процентов вам пойдут с моей подписки? Коли ви з іншої країни, можете закинуть, до речі, у описанні я не так давно зробив PayPal. Можете закинуть на PayPal, там, здається, тільки під час виводу там некая невеличка комісія. І усе, що зарахується, я закину на гэты збор. І коли я раптом перемогу, то будемо шукати, як там у іншу країну. Здається, нова пошта. Коли у Європу, нова пошта доставляє все в Європу. Ось, тому, коли питання ніякі є, можете написати ось сюди. Це у вас на мой Telegram. Ось, у описанні є PayPal. З Patreon, насамрэч, я нават прибрав записання Patreon. Коли прибрав. Здається, що я прибирав. Погляжу ще. Да, я прибрав. А, ні, застався Patreon. Треба прибрати. Там PayPal є, і лепш, напевно, праз PayPal це все робити, тому що, ну, якби, Patreon там все вельми складано. На номер карты вы маете на увазі на ось гэта, яка есть тут. Напишите мне просто в Telegram. В Telegram. Я вам там все откажу, напишу все дадзеныя, якія неабходныя, і все будзе норм. Здаецца, калі пераводзіць, ёсць у мяне рахункі, здаецца, ў еўра і ў доларах, там, памятаю, перасылалі мне, калі $100 перасылалі, 94 мне доходило. Ну, там такая невеличкая комиссия. А ў еўра, здаецца, 8 евро з сотні забіраў. Тому пишите, все домовимся і без питань. Я все гэтыя сродкі, які вы перакінеце, я закину на збор, власна, і калі там щось выйграю, будем уже там далі вирішати, як там, по-перше, вирішати, якого кольору. Блакитно-жовтая ці бел-червоно-белая вам больше подобається. Ночная лампа з тубуса від СПГ, до речі. Ось, і там вже будемо вирішати, яким чином це все у Європу доставить. Ті там, где-то, в Азію, в Африку, не ведаю. Ну, в будь-якому випадку знайдемо можливість. Про що ще я хотів порозмовляти? Ну, рахуючи, що ось у нас тут, влішують докладніше, що у нас тут Дні Незалежності України і Білорусі. Ось,
власна, паразмаўляць пра незалежнасць і як процілежнасць незалежнасці гэта рабства уласна, і чаму і адно і другое ў свой час існавала. Але перад гэтым хвіліначка гумару, так сказаць, і мы давайте откроем канал Святланы Ціхановскай, як звычайна мы гэта робім, ось, таму што трэба ж пасмяяцца перад тым, як сур'ёзная тэма закранаць. Ось. І що ви думаєте, уласна, калі там учора Святлана Георгіївна, Светач Святлана Георгіївна, тут патрэбна все дакладна. Светач Святлана Георгіївна павіншавала народ України. Ось, і зараз я знайду, що там була така фраза, що мені трошки смешно стало. Так, ну про гэта не буду. Ось, і, ну, конечно ж, Святлана Георгіївна, віншуючи українців з їх перемогою, власне, а перемога, власне, виглядала тим, що вони незалежні. Ось, і до гэтага часу не могла не сказати про білорусу. Ось, і сказала вона, що ваша адвага натхняє усіх нас. Ну, у Європі то всі натхнені адвагою тих, хто тут десь під Часовим Яром знаходиться. І я ганаруся тим, што беларускія добраахвотнікі змагаюцца поплеч з украінцамі за нашу і вашу свабоду. Ось, і потым яна яшчэ робіць такое параўнанне. Ось, яна параўноўвае тое, што адбывалася ў Беларусі з Майданам. Так, бачу, що ви вже пишете мені у Телеграм, але гэта ви у чатик пишете. Я адпавяду пасля ефіру. Ось, і яна кажа, што, як паказвае гісторыя, незалежнасць ніколі не даецца лёгка. Яе трэба адстойваць, і вы робіце гэта з вялікай годнасцю. Ваша перамога стане перамогай над цемрай і страхам. Галоўнае, над тымі, хто спрабуе скрасці вашу незалежнасць. Ось, і там яшчэ ёсць там момант, дзе яна параўноўвае падзеі, якія адбываліся ў Беларусі з Майданам. Ось, і кажа, што гэта там у вас атрымалася, а ў нас не атрымалася. І што мяне найбольш насмешыла ў гэтым усім, што Ціхановская лічыць, што не атрымалася не таму, што яна тупая пэлька проста. Ось, і павялася на росказні іншай тупой, ну, менш тупой, правда, але са знакам мінус у нашым выпадку. Марыя Калеснікава, якая толькі мірна. Ось, і як вынік нічога не сталася. А ва Ўкраіне вырашылі, што якби, ну, калі не хочаце, улада не хоча мірна, мы можам і не мірна. І таму украінцы перамаглі, а беларусы не. Ось, але пра гэта Ціхановская чамусьці не кажа. Яна кажа, што мы не змаглі, таму што Лукашенка, сука, ўжо укарэніўся. Ва ўкраінцаў так хоць штосьці змянялася ўсе гэтыя 30 гадоў. Ну, прэзідэнты змяняліся, прынаймні. А ось у Беларусі нічога не змянялася. І таму мы рабілі адно і тое ж, ну, па меркаванні Ціхановскай, але у нас уже Лукашенко укарэніўся, і таму у нас не атрымалася. Не таму, што я, тупая пізда, не сказала, што давайте уже ебашыць мусароў, бо яны ўжо і так баяцца. Давайте іх паебашым усіх і возьмем уладу ў свае рукі і абярем прэзідэнта, які нам патрэбны, як гэта зрабілі ва Ўкраіне. Але Ціхановская так не зрабіла, яна вырашыла, ну, як на яе месцы сказаў бы Гордон, Лукашенко сильный, беларускі народ слабый.
Или ті інша цитата. Умирали дорогие мне люди. Ой, пизда, я з гэтага тик-ток вырежу і закину. Это буде просто топчик. Алексея Кузьміцкага ў тик-току таксама мы вітаем. Так, Украина закликает Беларусь відвести войски від кордону МЗС України. Ну, то, що там зараз відбувається, ну, гэта уже могли не істотна. Істотна тое, што ў 2020 годзе былі ўсе магчымасці змяніць уладу. Але лідары, тыя, хто прынамсі прагласіў сябе лідарамі і з'яўляліся лідарамі ідэйнымі, прынамсі на той момант у Беларусі, яны вырашылі, што у нас не Майдан, мы просто нассым у вушы людям і скажем, што можна мірна. І што самае дзіўнае, да гэтага часу яны працягваюць ссаць у вушы тым, што пішуць всялякія артыкулы, дзе сцвярджаюць увогуле нічым ніяк не падгрунтаваную інфармацыю пра тое, што выпадкаў, калі негвалтоўным спосабам здымалі дыктатараў, значна больш, чым тыя, калі іх здымалі гвалтоўным. Дык вось, спадарыня Ціхановская, калі вы такое кажаце, я вам назову зараз дыктатараў, якіх знялі гвалтоўна, а вы назовіце мне тых, якіх знялі негвалтоўна. Я пачну з Чаўшэску. Я пачну з Мілошевіча. Я пачну з Каддафі. Хто там яшчэ? Та, в прынцыпе, Чаўшэску, Мілошевіч, Каддафі. Забыўся. Здаецца, у Румуніі і быў Чаўшэску. І ще там у Чилі хтосьці быў, калі не памыляюся, таксама дыктатар. Ось, Саддам Хусейн той же самы. Ось, і ўсе яны скончылі як? Іх попросту забілі. Піночет. Піночет быў у Чилі. Чаўшэску быў у Румуніі. Ось, і ўсіх іх забілі. Чаўшэску, здаецца, увогуле расстралялі. Прычым там суд быў такі смешны. Ну, як смешны. Смешны ён быў для Чаўшэску, таму што ён смяяўся. Там быццам бы такі народны суд быў, яго папросту затрымалі, ягоную жонку з дзецьмі адвялі ў бок, яго там завялі ў нейкі пакой, там, дзе сидзела 3 чалавекі, якія назваліся суддзямі, яны выкацілі абвінавачанне Чаўшэску ў тым, што ён там зрадзіў свой народ, там забіваў людзей, там і гэтак далей. І просто вывелі і разам з жонкай нахуй и расстреляли просто там, а ён смеялся, думал, что это за цирк такі, что это за такое. Ось. А дыктатура-то працуе ў два бакі. Ось у чымся увесь прикол, что ты просто бярэш уладу і робіш тое, што хочаш, і табе ніхто за гэта нічога не скажа. А тое, што там будзе пасля гэтага, гэта ўжо не істотна, гэта ўжо гісторыя. Потому что я перакананы з тых, хто засудзіў сама Чаўшэску на гэтую смяротную кару, ніяк за гэта не адпавёў, таму што нават калі гэты суд і быў нейкім там нелегітымным, любы іншы суд пасля гэтага ён бы вызнаў тое ж самае. Ну, зразумела, што, мабыць, не да расстрэлу б яго там прыгаварылі, але ось. І вось, Святлана Георгіевна, вам 4 гісторыі з не такога далёкага мінулага. Назовите хотя бы одну. Одна это ось только. Для тебе, тупая ты пизда, кажу. Одна это ось только. Ось гісторыю, дзе мірным шляхом дыктатар сказал: все, я устал, я ухожу. Ельцина мы за диктатора не рахуем. Смешно, аж капец. Ось, тому чакаю на вялікі пост на канале Святлана Ціхановская, дзе Святлана Ціхановская раскажа цікавую гісторыю перамогі мірных пратэстаў у любой краіне свету. Будзе смешна.
Хоча я мяркую, що там нічого не буде. Так, email PayPal. Поглядите, пожалуйста, у описании под видео, там есть, после Патреону, есть PayPal. Зараз я вам, было уже простей. Я вам напишу e-mail. Так буде хутчэй. Оп, ось на гэты ось. Дякую вам вялікі, не глядячы там, не вважаючы на суму, якую вы там будете закидывать, бо любая, як кажуть, як я уже там трошки там дадаваць себе, маленьких донатаў, як і маленьких пісюноў у беларусаў і украінцаў не бывае. Чуватенька. Так, Беларусь тягнула до кордону з Украіну армію та колішніх вагнераў. Ну, все гэтыя гульні ў вайнушку, ну, я перакананы, што ніякага нападу не будзе. Будуць вось гэтыя усялякія штукі, а-ля там, мы там рыхтуемся, ось, глядзіце, мы зараз, калі што там, мы, як Лукашенко казаў, не дадзім біць в спину русского солдата. Ось все гэта показуха. Ось, тому што ён разумее, што ў выпадку чаго ніякая там ядерная кнопка, якую нават яму і не даверылі, нягледзячы на тое, што з'явілася ядерная зброя на тэрыторыі Беларусі, ніхто яму не дасць на яе націснуць. Ось, а любая уласная агрэсія, не гледзячы на тое, што пра суагрэсію ўжо не маеш чаго казаць, таму што надаванне тэрыторыі для уласнай агрэсіі, гэта і ёсць суагрэсія. Ось, таму ось так. Таму гэта ўсё, скажем так, як ігры розуму, калі можна іх так назваць. Ось. Таму давайте тады паразмаўляем пра тое, пра што я хацеў, пра уласна незалежнасць і пра рабства. Ось. І чаму Еўропа, у якой было рабства у свой час, прычым было на заканадаўчым узроўні, былі людзі, якія былі ў рабстве, чаму яна вырашыла перайсці на самакапіталістычныя, скажем так, рэйкі. Ось, таму што, глядзіце, ёсць, што забавязаны рабіць раб. Раб забавязаны рабіць тое, што яму кажа яго гаспадар. І ўсё. Пры гэтым раб ні пра што не думае, яго нічога не мае клапаціць, акрамя таго, каб своечасна выконваць тое, што ад яго патрабуе гаспадар. Ось. І гаспадар ужо мае клапаціцца пра тое, каб раб быў здаровы, каб раб быў сыты, каб выконваць тыя задачы, якія ён ставіць, каб рабу было дзе спаць і каб ён там не паміраў. Ну, і бо таму што калі ён памрэ, бо не будзе каму, калі раб памрэ, хто будзе выконваць задачы, якія ты будзеш ставіць, хто будзе выконваць працу, хто будзе там, уласна, там падмятаць двор там ці там араць землю, пахаць там пашні, там збіраць там ураджай і гэтак далей. І гэта ўсё клапаціла гаспадара, а не раба. Ось. І ў гэтым плане раб досыць прымітыўны, таму што яму не мае пра што клапаціцца. Ось. Але чаму Еўропа пайшла сама па, скажем так, капіталістычным накірунку развіцця ось гэтага рабаўласніцтва? Таму што танней уладару было плаціць заробак рабу. То бишь сказаць, все, раб, ты вольны, я табе нічога не вінен, вось, калі хочаш, ты можаш уладкавацца да мяне там на фабрыку, напрыклад, там працоўным рабочым, я буду плаціць табе ось столькі грашэй. Ось ты мусіш там працаваць там аж столькі гадзін, ось па такіх днях, а я буду плаціць табе ось столькі грашэй. І ты ось куды хочаш,
твоя свабода, куды хочаш, ты і вытрачаеш свае грошы. Ось. І ў гэтым плане для тых жа рабаўладальнікаў у мінулым гэта стала прасцей. Таму што ён не мусіць ужо клапаціцца пра то, дзе будзе гэты раб жыць. Не будзе клапаціцца пра падтрыманне здароўя гэтага самага раба. Карміць чым гэтага самага раба, каб гэтаму рабу было дзе жыць, ось, і дзе спаць. Гэта ўжо не клапаціла гэтага мінулага рабаўладальніка, таму што ён стаў ужо прадпрыемцам, ён стаў мануфактуршчыкам. І ўсё пачало лягаць на плечы раба, у мінулым раба. І таму сама Еўропа настолькі больш развітая, чым тыя краіны, якія знаходзіліся пад уплывам у свой час яшчэ расійскай імперыі, таму што нягледзячы на тое, што там рабаўласніцтва было адменена яшчэ ў 1861 годзе, по факту яно існавала яшчэ вельмі доўга, потому што там, каб вызваліцца гэтым рабам, там трэба было працаваць там па 40 гадоў, здаецца, там штосьці трэба было выплачваць, каб атрымаць уласна свабоду, але сама гэтая свабода, яна по факту не рабіла раба свабодным, таму што ён все равно залежаў ад гаспадара, ён не меў сваёй зямлі, ён не меў ні сродкаў, як на ёй працаваць, ні ўвогуле ніякіх сродкаў, як выжываць. Таму зноўку ж ён працягваў быць залежным ад уладара і гаспадара, і таму на вось гэтай, калі можна, пастрадзянскай тэрыторыі ўсё гэта вельмі замаруджана. Ось, і у чым адрозненне, уласна, сучасных украінцаў ад сучасных беларусаў? Зноўку ж я не кажу там пра ўсіх разам, бо і сярод украінцаў, і сярод беларусаў ёсць выключэнні з гэтага. І адрозненне ў тым, што для адных, і гэта украінцы, слова гонар і годнасць яшчэ штосьці значыць. І для іх загінуць у барацьбе за сваю свабоду гэта было і ёсць зараз гонарам і годнасцю. І таму яны, уласна, і гінуць зараз, уласна, за гэта. Ось, таму што, як бы, вайна. Ось, для беларусаў наадварот. Зноўку ж кажу, што не для ўсіх беларусаў, таму што ёсць выключэнні. У любым правіле, як звычайна, ёсць выключэнні. Для беларусаў жа сучасных, наадварот, ім прышчапілі вось гэтае, каб не было вайны, і нават у тым жа гімне, які там быў калісьці, што мы беларусы з братняю Руссю. Ну і ў сучасным гімне там мы беларусы, мірныя людзі, сэрцам адданыя роднай зямлі. Шчыра сябруем, сілы гатуем, мы ў працавітай і вольнай сям'і. Ось, нават гімн гэтай дзяржавы кажа пра тое, што не, мы такія, мы, як называюць, памяркоўныя. Ось, абыякавыя, скажем так, да жыцця. Ось. І, уласна, гэта і ёсць асноўная рыса рабскага менталітэту. Рабскага, таму што ён рабскі. Таму што не тое, што ты там камусьці належыш, а сам менталітэт раба ў тым, што раб нічога не хоча вырашаць. Таму што за раба ўсё вырашае гаспадар. Ось, таму што раб толькі кажа тое, што яму робіць тое, што яму кажа рабіць гаспадар. Гаспадар кажа: мирный протест, у нас мирный протест, мы победим. Лукашенко, уходи. І людзі з рабскім менталітэтам ходзяць з балонікамі, уставляюць кветачкі ў шчыты тых, хто літаральна 5 хвілінаў таму да смерці іх катаваў і забіваў. І кажуць: о, да, так гэта ж клас,
нічога не трэба рабіць, просто ходзіш з сцяжком, і не кожны дзень можна хадзіць, толькі па нядзелях. Увогуле шикардос, па нядзелях толькі ходзіш, крычыш Лукашенко уходи, і перамога, все. Ізі. Ізі катка, як кажуць геймеры. Але не. Не ізі і не катка, і ніякай перамогі ў гэтым не было і быць не магло. Ось, таму што раб недастойны на перамогу. Так, вядома ж, былі выпадкі, калі людзі там спрабавалі штосьці рабіць, але з-за таго, што колькасць гэтых самых ментальна не рабоў была значна меншая, чым колькасць ментальных рабоў. Уласна таму ў Беларусі нічога і не адбылося. А ва ўкраіне наадварот. Ва ўкраіне адбылося, і адным з тых, чаму гэта адбылося, гэта ў тым, што менталітэт не раба працаваў не толькі на ніжнюю ланку, калі можна так сказаць, насельніцтва, там, на рабочых працаўнікоў звычайных, але і на больш высокую ланку, на бізнесменаў, прадпрыемцаў, якія былі гатовыя фінансаваць гэта ўсё. Таму што, зразумела, ніякі б майдан не адбыўся, калі б не былі вось гэтыя самыя прадпрыемцы, якія б там прывозілі тыя ж самыя дошкі, прывозілі вось гэтыя намёты, прывозілі ежу, харчаванне, прывозілі гэтыя палевыя кухні. Яны ж таксама ж, яны ж не з паветра ўзяліся, і там баба Нюра не сказала: «О, а у мяне ж там у вёсцы ў сараі стаіць вайсковая кухня, нікаму не патрэбна. Давайте на Майдан я аддам, мы ж там за правае дело». Не так гэта ўсё адбывалася. Гэта ўсё куплялася, і гэта ўсё прыганялася. І ў гэтым адрозненне уласна менталітэту, што ты лепш вытраціш зараз, каб потым быць свабодным. І гэта тое ж самае, што вось калі рабу кажаш, што вось все, ты вольны, але зараз табе трэба клапаціцца пра розныя рэчы, пра такія рэчы, дзе жыць, дзе спаць, што есці, у што апранацца. Ты маеш пра гэта клапаціцца сам. Не хтосьці за цябе мае там падумаць, як гэта ўсё. Ты сам маеш гэта ўсё планаваць, ты маеш працаваць, ты знаеш свой заробак. Ось, і ты мусіш гэта ўсё спланаваць так, каб у цябе выстачала грошай і там на арэндную плату за кватэру, і на паесць, і на апрануцца. І так, звычайна, на пачатку гэта ўсё вельмі складана. Таму што ты з гэтым ніколі не сутыкаўся. За цябе гаспадар заўсёды вырашаў, дзе ты будзеш спаць, што ты будзеш есць. І гэтак далей. Зараз, секунду. Секунду, я напишу тут. Ось, і калі раней пра гэта ўсё думаў гаспадар, зараз пра гэта ўсё трэба думаць табе. І зразумела, што там у першыя вось гэтыя самыя дні, месяцы, тыдні гэта ўсё будзе складана. Але потым ты разумееш, што зараз ты ось там укладзешся ў штосьці, напрыклад, ты там будзеш вытрачаць больш там на будаўніцтва там уласнага дому. Але потым ты яго пабудуеш, і гэта будзе ўжо мінус у цябе гэтых самых, як іх называюць, з твайго бюджэту. Ты не будзеш на гэта больш вытрачаць грошы. Зможаш вытрачаць іх на штосьці іншае. Але для гэтага табе трэба прыкладаць уласныя высілкі для гэтага ўсього. І звычайна рабам гэта складана рабіць. А ў метафары
людям з рабскім менталітетам складана думаць пра нейкія там палітычныя ці іншыя справы уласным розумам. Так, зараз, секундочку, тут TikTok мне мазаіку прапануе. Ужо гадзіна, ё-моё, ужо гадзіна. Гадзіна эфіру прайшла. Ось, і таму што раб, ну, ён звычны да таго, што што яму кажуць, то і ёсць праўда. І ён не мае свайго розуму. Бо нават зараз ось там нейкія, не ведаю, наколькі нават можна гэтым апытанням давяряць, што там некаторыя да гэтага часу лічаць, што там Баварыка, калі ён выйдзе з турмы, то ён там будзе нейкім палітычным граўцом, і ён будзе там досыць папулярным палітыкам, такім, як кажуць, Нельсонам Мандэлай, які там з турмы стане прэзідэнтам. Але людзі з рабскім менталітэтам, яны не хочуць бачыць лагічных сувязяў. Тое, што Бабарыка кіраўнік Белгаспромбанку. У іх не ўзнікае асацыяцыі, што дадатак Бел да назвы Газпромбанк, ён неяк толькі месцазнаходжанне тэрытарыяльнае гэтага самага банку вызначае. Ось, а тое, што кіруецца гэты банк увогуле не з Беларусі. Ось, таму што гэта расійскі банк. І звычайна, што расійскія кіраўнікі гэтага банку не паставяць на кіруючую пасаду асобу, якая не ёсць лаяльнай да расійскай улады. Ось. І раб не хоча думаць пра тое, што Расія і увогуле расейцы для ментальна не рабоў беларусаў, яны варагі. Варагі не таму, што яны там напалі на Украіну зараз, а яны варагі проста ў прынцыпе. Таму што не было перыяду у гісторыі, калі Беларусь не варагавала з Расіяй. Гэта было пастаянна. І нават яшчэ калі не было Рэчы Паспалітай, Вялікае княства Літоўскае, было 3 паходы на Маскву, калі Масква заснавалася. Было 3 паходы на Маскву, і пасля 3-го быў падпісаны мірны дагавор. Ось, таму расейцы ментальна вольным беларусам варагі. Ніякія ні сябры, ні браты, ні гэтак далей. Яны варагі, таму што іх так выхавалі папросту. І ось усе тыя, хто кажа там зараз у Расіі, што ось там звычайныя людзі там супраць вайны, там ім гэтая вайна не патрэбна. Не. Гэта адзінкі, якія яшчэ, мабыць, захавалі там нейкі розум. Ось. І розум іх заключаецца нават не ў тым, каб казаць, што мы супраць вайны. Ось. Дакладней, ён толькі ў гэтым і праяўляецца. Таму што калі пачаць задаваць гэтым людзям больш глыбокія пытанні наконт таго, там, хто там ёсць украінцы і хто там ёсць, напрыклад, полказоў, бо іх меркаванне не змяняецца. У іх полказоў гэта нацысты. Ось, а Украіна гэта Наваросія. Так пра якіх не варагоў вы там кажаце. Просто зразумела, што там нейкі запабежнік спрацоўвае, калі кажуць, там, ты за вайну ці супраць вайны. Зразумела, што там адбітыя людзі, яны там кажуць, за вайну. Я русский, я рожден, чтобы побеждать. Ой. Таму смешна, насамрэч, чуць такія аргументы. І в принципе, все. Так, давайте почитаем комментарии, там что-то у Грикиета не атрымалася что-то там. Отправить.
Я трималася. А, ну 150 гривень мені прийшло на карту, до речі. 21.03. Коли я правильно зрозумів, що це від вас. Добре, я закину 150. 150 гривень. Мені прийшло смс, що 150 гривень. Я зараз погляжу там у додатку, ті буде писати откуль это все. Молдова. Нічого собі, Молдова Репаблік. А воно, напевно, конвертує, бо ну, не макчимо. Мне написано, ну, принаймні картка, з якої ви відсилали, вона молдавська. Мені написало, що Кишинев, Молдова, Репаблік. Да що тут? І... А, ні, 150, да, молдовських гэтых штук. А кольки гэта в гривнях? Я не знаю. Деталі операції. Ну, так, мені так і пише, бачите? 150 цих МЛД. О. Але як воно зарахувало, кольки воно зарахувало на эти саме... А, я зараз по цих, по смс-ках погляжу. Там пише суму в этих самих. Пише сумму... Так, было 398, стало 745. Каратей. Складная математика, я потім это все погляжу і адмінусую, і ось на гэтую баночку закину. До речі, ви так само, я бачу, там щось там закинулося. Ось, тому нагадаю, гэта збор на зарядные станции для белорусского добровольчего корпуса. Станции просто классные. Две ось таких, яны мне уже прийшли. Ось таких ось две станции. Тут знаходится инвертор для переробки с 12 вольт на 220 вольт. Тут ось такие ось штуки, тут можно заряджать гэтые самые всякие гаджеты. Бачите, тут такая штука открывается. Ось, тут все такое сенсорное, все классненько, хоп, зелененьким светится, там USB 3.0, там 10.0, там сколько там еще нулев. Ось, виробник, бачите, ZTX Power. Ось, это виробник. Ось, такие классные станции. Важкі. Ось, власне, на їх і збираємо дві ось таких маленьких по 600, і одна буде велика, стаціонарна, ну, умовно стаціонарна, на 2400. Для того ж, гэта збор розыгрыш, і буде розіграно 7, здається, ось таких ламп жовто-блакитних, або одну можна буде заказати біл-червоно-білу, коли ви захочете. І хлопці з білоруського доброахотницького корпусу будуть вам вельми вдячні. В принципі, і я так само буду вам вдячний за підтримку Збройних сил України. Так, давайте коментари. Так, з чого тут почати? А, от десь ось тут. Рабство стало економічно невигідно. Ну, власне, так, тому що, ну, якби, як я і казав, що зашмат треба, власне, господару думати про раба, ось, і про те, що як там і з чим гэтым рабом займатися, ось, а простіше просто давати йому гроші, і каб раб сам за гэтыя самыя гроші сам там вирішав, що і як йому робити. Ось, тому, мабуть, ад гэтага і пачалі адыходзіць. В Брытаніі былі рабочыя будынкі, страшне діло. А ще кулінарія такого часу, їх коричневий білий суп. Якось дивилась історію англійської кухні, це жах. Взагалі не розумію, як люди це їли. А там ці бобові супи горохові, соєві, і там з чого тільки там
Там, напевно, там з ремнем нават щось і варили. З топора, як кажуть. Так, в нас теж вставляли в 2004 році, але в 2014 це було інше. Але, можливо, якщо Кучма пішов не на те, що хотіли росіяни, хто знає, що було. Ну, мабуть, щось і було б інакше, але ж воно не сталося інакше. Тому що навіть те ж керівництво України, воно розуміло, що ну, не все, ну, в будь-якому випадку все може скончитися не так. Не так яскраво, як хотілося б. Так. І вдали походи, згадайте лісовчиків. Не знаю, хто такі. Хоча б, ну, це, напевно, про походи, про те, що ну, Велике князство Литовське неодноразово ходило на Москву. І з Москвою ми воювали, і досить шмат воювали. Ну, ось прям від самого створення Москви, коли яна тільки там заснувалася, тому що і московитам люлей дали, і потім татарам, які монголо-татарам, які захопили Москву, так само тут ось яны і зупинилися на лінії Дніпра. Ось як на лінії Дніпра у нас, бо у нас в Білорусі так само є Дніпро, і він автуль тече. Так і тут, на територіях сучасної України, які так само виходили до складу Великого князства Литовського, до речі, так само монголо-татари були зупинені. Ось. Так, ну і бачу, що коментарів немає, тому давайте такий завершальний, коли можна так сказати, спіч. Гэта, па-першае, вы можете поставить подобайку. Это просто як бы без пытанняў. Ось, поставить подобайку, і потым, калі гэта відэа выйдзе ўжо як відэа, ці калі вы глядзіце яго ў запісе, ну, гэта азначае, што оно ўжо выйшло як відэа. Ось, можете написаць каментар, для чаго гэта ўласна рабіць. Гэта ўласна патрэбна рабіць для таго, каб алгарытмы Ютубу, наколькі мне вядома, яны так працуюць, що чым больш падабаек і чым больш каментароў з'яўляецца пад відэа, тым часцей яны гэтыя самыя алгарытмы прапануюць паглядзець гэтае відэа іншым карыстувачам гэтай самай сеткі. Ось. І такім чынам мы будзем зрастаць. Ось, нас будзе ставаць больш. Ось, бачыце, ось Гік-Є, то з'явіўся новы чалавек у чаце. І адразу заданаціў, дарэчы, паказаўшы ўсім прыклад, як гэта мае адбывацца, в прынцыпе. Таму, бачыце, ўжо ёсць, скажем так, выхлоп з таго, што вы ставіце падабайкі, робіце рэпосты і пішаце каментары пад відэа. Ось, таму гэта застаецца важнай задачай. Калі вы хочаце, каб расійскамоўны сектар забаненага, дарэчы, там Ютубу ставаў меншым, ось, а сама украінамоўны ці беларускамоўны, як у маім выпадку, сектар ставаў большым, то трэба ставіць падабайкі, трэба падпісвацца, па-першае, на канал таксама. Калі вы падчас эфіру, дарэчы, падпішыцеся, такі пэс з'явіцца, чудовы просто. Ось, рэкамендаваць гэты канал сваім там блізкім, знаёмым, братам, сёстрам, кумам, сватам, там я не ведаю, там і далей гэтыя ланцужкі, як там гэта ўсё называецца. Ось, і тады нас будзе ставаць больш, мы будзем хутчэй закрываць зборы на беларускі дабравольчы корпус у тым ліку. Ось, за што хлопцы нам будуць больш удзячныя, і зможам всялякія вось такія і не толькі такія класныя штукі разыгрываць. Такі вось, дарэчы, сцяг у мяне з'явіўся, мабыць, бліжэйшым часам яго таксама разыграем. Мабыць, яшчэ атрымаецца взяць такі ж самы сцяг, толькі там з подпісамі ваяроў і з пажаданнямі ваяроў. Таму ось сюды трэба закінуць як мага больш сваіх вольных грашэй, калі такія уласна ёсць.
І тоді одна з ось таких ламп може стати вашою. Ось, в принципі, все, що я хотів сказати, я сказав. Ось, дякую за те, що глядели, дякую за вашу активність у чаті на всіх платформах. Я бачу, що у Телеграмі у нас глядіть. Я дальше вам скажу, з ніком Серебрянка. А Серебрянка, я вам скажу, гэта мікрараён у маім родным Менску. Ось такі статус бандыцкага, калі можна сказаць, гэты мікрараён мае. Але я там быў, я там ездзіў неаднойчы, знаёмыя у мяне там ёсць, засталіся, жывуць. Калі Серебрянка з Серебрянкі, мае вам вітанні. Дайце пасля эфіру я закончу эфір, я вам дам слово і можете что-нибудь сказаць. Бо бачу, што руку цягнеце. Таму дзякуй там у тыктоку і ў ютубе, дзякуй за ваши актыўнасці, за ваши пытанні, меркаванні і проста думкі. Слава Украіне і жыве Беларусь!